Расійская СВР чакае прарыў з Украіны ў Польшчу дыверсійных групаў, якія будуць складацца з беларускіх і расійскіх добраахвотнікаў. Калі і пры якіх умовах магчымы такі сцэнар? Ці верым версіі былой працаўніцы выведкі Польшчы пра знікненне Анжэлікі Мельнікавай і як беларусы працягваюць з Беларусі ездзіць ва ўкраіну, якая ваюе, а нават вяртацца туды для пачатку новага жыцця. Гэта праграма «Тут і там», дзе мы абмяркоўваем супольныя з суседзямі тэмы. Я Лес Залеўскі, вітаю шчыра. Ну і мае госці сёння — гэта Юлія Левіцка, украінская рэдакцыя «Слава ТВ». Прывітанне. Вітаю. У тым ліку працавала калісьці ў камандзе «Нехта». Так. Ну і сёння ў нашых нацыянальных колерах. Я готувалася. Окей, зараз паглядзім, што па кантэнту. Сергей Пеляса, вядоўца праграмы «Пра свет» і дакументаліст, думаю, таксама нашым гледачам. Вітанне. Вітаем спадарства і пачынаем. Киевский режим после организованных им провокаций с БПЛА в воздушном пространстве Польши и Румынии не оставляет попыток втянуть европейские страны НАТО в вооруженное противостояние с Москвой. В проработке очередная провокация. На этот раз интрига должна разворачиваться вокруг заброшенной на польскую территорию диверсионно-разведывательной группы, якобы состоящей из военнослужащих спецподразделений России и Белоруссии. Кандидаты для участия в инсценировке подобраны. Это воюющие на стороне ВСУ боевики из Легиона Свободной России и белорусского полка Калиновского. Предполагается, что после выявления и нейтрализации ДРГ польскими силовиками члены группы выступят перед СМИ и дадут признательные показания, изобличающие Россию и Белоруссию в попытке дестабилизации обстановки в Польше. Вот такое поведомление мы отрымали от генерала СВР литерально тыдзень тому. Юля, що гэта такое? Навошта гэта Україні посилати ДРГ у Польщу? Коли почав програму зі слів «Київський режим», у мене трошки так йокнуло серце. Думаю, оце я прийшла на передачу, а тут про київський режим. І я так думаю, о-о. Я ще інтонацію подавав. Ну, власне, я думаю, що це фабрикується черговий фейк. Згадаємо того ж Путіна, який наприкінці минулого тижня сказав так з усмішечкою, що ну якісь там дрони літають, да, на якісь там місцеві запускають, мабуть, їх буде більше. Тому це чергова якась байка, створена цим СВРом для місцевого населення. Певно, бо я не знаю, хто йому ще може вірити. Так, ну, паводле Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны, гэта не байка, да я паставіўся ён сур'ёзна і назваў гэтую заяву прароцкай. Маўляў, Москва такім чынам анансує фактично свою операцію, але каб зняти собі адказність, магчыма, за її наступство, то таким чином він власне, робить. Згадаємо так Гітлера і операцію Глявіце, де там, щоб спровокувати Польщу, да, сусідці перевдяглися в німецьку форму. От, будь ласочка, методи всі царі старі, як світ, і СВР, вони теж знайомі. Ну так. Сергей, у тебе яка версія? Ну, я бы падышоў да гэтай справы сур'ёзна. Хаця сам тэкст, это, канешне, вельмі цікава. Гучыць як песня, да, літаратурны асобны жанр. Тут вельмі шмат цікавых момантаў ёсць, так. Па-першае, самы слабы момант, што гэтыя добраахвотнікі беларускія і расійскія, якіх в Польше затрымаюць, маюць выступіць перед СМИ. В Польше так не робяць. І што в СР гэтага не ведаюць? Нема пакаяльных відэа? Ну, калі СБУ затрымлівае, ці украінская выведка расійскіх дыверсантаў, іх паказваюць, але часта з закрытым тварам. У Беларусі таксама здараецца, кагосьці затрымаюць, могуць паказаць, так? Украінскага там шпіёна, ці монаха-кармеліта. В Польше такой практыкі няма. Але самае цікавае ў гэтым всім, што гэта все не на пустым месцы робіцца. 1,5 гады назад, у траўні 24 года, агенцыя, польская спецслужба, агенцыя ўнутранай бяспекі затрымала 2 грамадзянаў Беларусі, Андрей Б. і Степан К., назовем іх так. Гэта былыя добраахвотнікі беларускія, якія ваявалі ў батальёне «Тэрор». Ну, прынамсі, так паводле інфармацыі... Адзін з беларускіх батальёнаў на тэрыторыі Украіны. Так, але не полк Каліновскага. Так. Гэту інфармацыю апублікаваў Байпол і кіберпартызаны, так? То бок, гэтыя беларусы, яны удзельнічалі в падпалах, дыверсіях на тэрыторыі Польшчы. Так кажа следства. Хутчэй за ўсё у цёмную. То бок, іх нанялі як бы для нейкіх крымінальных разборак, а не для працы на расійскія спецслужбы, так? І вось я б сказаў, што на гэтым можа базавацца, вось на гэтым досведзе можа базавацца гэты ўкід, што гэта будуць дыверсанты, якія ваявалі за Украіну, як расійскія добраахвотнікі, так і беларускія. Бо былі ўжо рэальныя добраахвотнікі, былыя.
якіх спецслужбы Польши затрымалі за канкрэтныя дыверсіі в рамках вялікай справы, где было больш людзей, не только кукурузныя яны. банкі з кукурузамі, там, дзе выбухоўка мелася быць перавезена паміж Польшчай, Літвой і Нямецчынай. Это гісторыя? Пару дзён таму успывала. Гэта трошки іншая справа, тому што гэта справа, якой займаецца Літва. Так? У верасні літоўскія службы апублікавалі інфармацыю за 2 тыдні да публікацыі СВР про вось гэты ўкід, так, про ДРГ з добраахвотнікамі беларускімі і расійскімі. 17 верасня апублікавалі літоўскія спецслужбы дэталі справы, дзе гаворка шла таксама пра падрыхтоўку дыверсіі, выбухоўку схаваную на могілках. Это некалькі дзён таму была вось гэтыя дэталі, так? І як бы такое ўражанне, што расійскія спецслужбы прабуюць прыкрыць свае рэальныя дзеянні реальных дыверсантаў, сярод якіх ёсць і беларускія грамадзяне, і расійскія грамадзяне, і украінскія грамадзяне, так? І польскія грамадзяне. Альбо нават іначай, не украінскія грамадзяне, а грамадзяне з украінскімі пашпартамі. Таму што расійскія спецслужбы, мы ведаем пра гэта, стараюцца атрымаць пустыя украінскія пашпарты, каб такім дыверсантам, напрыклад, іх выдаць і прадаць іх, што вось гэта украінскія грамадзяне, так? Гэтыя справы звязаныя з тым, што гэта і адна, і другая гэта дзеянні супраць дзяржаваў НАТО. Адны і другія яны дзейнічаюць па замове расійскіх спецслужб, але вось в адной з гэтых справаў, вось у справе гэтага Андрэя Б. і Степана К. беларусаў, ёсць матыў беларускіх добраахвотнікаў. То есть это не на роўным месцы робіцца, тут нешта ёсць. То бок это яны такім чынам, этой заявы СВР, твоя версія, што прыкрывае сваю паразу, што іх сетку дыверсантаў паднялі ў Літве і Польшчы. Прыкрываюць сваю, між іншага, прыкрываюць сваю кампраметацыю, таму што гэта публікацыя СВР з'явілася крыху пазней, в тым самым часе амаль што з публікацыямі літоўскіх медыяў пра раскрыццё цэлай сеткі дыверсантаў у Літве. Юля, ну, пра падрыў паўночнага потока, так, таксама гаварылася шмат, што это магчыма быць і расійская правакацыя. У выніку там розныя следствы былі праведзеныя журналістамі і нямецкай паліцыі у тым ліку, так, і, ну, все-таки датычнасць Украіны, ці прынамсі грамадзянам Украіны, так, і вайскоўцаў была даказана да падрыву паўночнага потока, і ще былі загадкі. Але судових висновків немає до того ж. Хто там саме винен? Теж є багато темних плям, я б сказала. Так, ну і загадкавыя смерці паплечніку Януковіча, так, якія пражываюць у Еўропы. Калі так нават тэарэтычна, навошта это трэба было б Украіне, бо, ну, магчыма, такім чынам бы Польшча больш бы падтрымлівала Украіну ў вайне супраць Расіі, так? Ці гэты матыў не так важны для афіцыйнага Києва? Мені здається, що знову Росія прикривається якимись там українцями для своїх кровожерливих планів. Тому що, як ми знаємо, Україна не мала таких планів нападу ні на кого. А Росія нам потім розказувала, що це Україна там напала на Донбас, бомбили. Все це в цьому контексті. От так же ж Росія і діє і далі по цьому сценарію. Тобто вона каже навпаки на слабу сторону, що це вона агресор і провокатор. Так, і Путін же падчас пасяджэння валдайскага клуба зноў і зноў вяртаўся да гэтага. Яны все ставяць з ног на голову, пераварочваюць, чорнае называюць белым, белае чорным. Это, ну, яны ўвесь час гэтым займаюцца. Ну і власне хотіла сказати, що хвиля дезінформації в Польщі була, власне, те, що це українські дрони там залетіли. І чомусь це якраз потім після хвилі дезінформації справді дрони залетіли. І потім вже Росія почала волати, що це українські дрони, і масово це розходилось по всім соцмережам Польщі, власне. Ну і той ж саме в текстах пісалася, што з Украіны ці з Беларусі, так, а не тое, што з Расіі, бо это трэба было ще даказаць, і здаецца, нават яшчэ польскі бок не даказаў. Пра полк Каліноўскага зноў, вось фейк, это ўжо не першы фейк датычнага полка, таксама цягам літаральна апошніх тыдняў. У жніўні расійская прапаганда заявіла пра знішчэнне амерыканскага «Хамві», так, это такая баявая машына з байцамі полка Каліноўскага і гібель усяго экіпажа. Вось цяпер з'явілася відэа таго, што насамрэч тады там адбылося ва ўкраіне. Калі коратка, то вось што, калі ласка. Дробовик с радейки все забрали. Я забрал радейки, дробовик. Давайте. Не закрывай. Не было. Ну, давай к нам, сюда, к нам. Все. Так я не вожу. Давай. Дайте Скорее, главное, смотрите сразу. Руки меня просто, наверное, обтёсаны. Дай. Я на них опираюсь. Дим, ты как там, дорогой? Точно. Ага. Калі коратка, то хлопцы выжылі, так, і это самая галоўная. Юля,
Пытанне пра полк Каліновскага, бо ў беларускіх медыа гучна, і калі пра гэтую баявую адзінку, але толькі вось ну, канешне, вось што яны выжылі, гучна было, і гучна час ад часу з'яўляецца інфармацыя пра тое, што там з легалізацыяй у іх там праблемы, так, з тым, каб выплатамі, так, пасмяротна сваякам загінулых байцоў полка Каліновскага. Таксама, бо это грамадзяне Беларусі, па закону яны не могуць. Ці якія чаканні, в прынцыпе, Украіны, украінцаў, магчыма, у медыях ты бачыш ад полка Каліновскага? Ці наогул эта праблема неяк заўважная, чаму, на твою думку, яна не вырашаецца? Ну, як я розумію, це проблема юридичних колізій, тому що Україна офіційно не може визнати так, що білоруські добровольці беруть участь у бойових діях, тому що допомагає їм неофіційно. Ну, це визнання участі білоруської сторони у війні. З іншого боку, полк Калиновського стоїть кісткою в горлі і Кремлю, тому що люди бачать, що не всі білоруси підтримують Лукашенку. І до того ж і лукашенці, тому що це будуть реально бойові офіцери з бойовим досвідом, які можуть його використати не на користь, власне, цьому режиму, який сидить у Мінську і захопив владу. Тому якось така моя. Ну, але трошки замкнутае коло атрымліваецца, што вось няма тых выплатаў, няма нармальнай легалізацыі, так, ветэранскіх гэтых всялякіх выплатаў і званняў. Ну, гэта не прываблівае беларусаў вступаць у вайну абарончую України. Власне, так, я розумію. Мені прикро з цього приводу, як громадянці України. Я розумію всі ці проблеми, але я не офіційна особа. Я не знаю, що з цим робити, правда. Сергей, у цябе, ну, я ведаю, што ты глыбей нагу ведаеш гісторыю ўсю полка Каліновскага. Калі ёсць што дадаць, не, то можем ісці далей, бо у нас наступная гарячая тэма. Так, ну, я дапамагаю полку Каліновскага ад пачатку вайны, ад самых першых дзён, як валанцёр. І ёсць сур'ёзная праблема. Такое ўражанне, што ў Украіне не патрэбныя беларускія добраахвотнікі. Зрэшты, расейскія таксама. Інакш, як патлумачыць той факт, што цягам больш чым 3 год не ўдалося вырашыць праблему легалізацыі беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Тыя беларускія добраахвотнікі, якія маюць баявы досвед і вяртаюцца адтуль з Украіны, напрыклад, в Польшу ці в Літву прыязджаюць, так, каб прасіць міжнародную абарону, адна з прычынаў, чаму яны адтуль выязджаюць, гэта неўрэгуляваны юрыдычны статус. Яны проста не маюць ніякага побыту. Ну і другая справа, што больш 60 беларускіх добраахвотнікаў аддалі жыццё за Украіну, і ніхто з гэтых сем'яў не атрымаў кампенсацыю. Ніводная асоба. Так, як это... Прынамсі, я пра гэта не ведаю. Таму вось гэта праблема ёсць, это будзе весці да таго, што беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне будзе ўсё менш. Каму гэта на руку, ну, няхай кожны сам падумае. Так, ну, можа, ўжо к бліжэйшым часам і да мірна, некае перамір'я дойдзем, то пакуль што яго не бачна на гарызонце. Так. Юля, тебе бачна? З твоєї перспективи. Я так, знаєте, згадувала в розмові з друзями, як ми в перші дні війни просто рахували, ну от зараз скінчиться, зараз нам дадуть ленд-ліз, і це скінчиться. От перший день війни, другий день війни, третій день війни, потім рік війни, ще другий рік. 2-3 тижні. Так, 2-3 тижні, знаменита ця фраза, да, так, нашої валеріянки колишньої. Ну, власне, я теж згодна з Сергієм, що, на жаль, поки що краю цьому нема. Так, ну, не могу пахваліцца больш аптымістычным поглядам. Таму ідзем далей з бягучых тэмаў. Не наўпрост, можа, гэтая тэма звязана з Украінай, больш датычыць нашу іншую суседку, Польшчу. Польскае тэлебачанне апублікавала рэпартаж пра таямнічае знікненне дзяячкі беларускіх дэмакратычных сілаў Анжалікі Мельнікавай. І вось якую версію здарэння высунула вядомая ў Польшчы экспертка, былая працаўніца контрвыведкі у гэтай краіны Ганна Грабоўская-Сівец. Калі ласка, давайте паслухаем. Moim zdaniem ta pani została pozyskana do współpracy jeszcze podczas pobytu w Białorusi. На маё меркаванне, гэтая пані была завербаваная яшчэ падчас знаходжання ў Беларусі. Яна прайшла падрыхтоўку, перад ёй былі пастаўленыя вельмі канкрэтныя задачы. І на тэрыторыі Польшчы гэтыя задачы яна выконвала. Можна паставіць такую тэорыю, што яе стасункі з былым мужам былі формай падтрымкі сувязі, рэгулярнага, прыкрытага вельмі праўдападобнай легендай кантакту, бо ў іх было сямейнае мінулае, сумесныя дзеці, ён гэтых дзяцей наведваў. Так, чарговая версія, ну цяпер уже больш дэтальная ад Ганны Грабоўскай-Сівец. Была працаўніца контрвыведкі. Сергей, твае інсайды, твае крытычныя заўвагі да гэтай версіі? Ну, па-першае, тое, што агучыла пані майор, а гэта даволі высокапастаўленая супрацоўніца контрвыведкі Агенцыі ўнутранай бяспекі. Ну, хіба былых не бывае. Гэта, ну, можа, у дэмакратычных дзяржавах бывае ўсё-такі, так. Гэта адна з версіяў.
Адна з версій. У самім рэпартажы пад назвай «Аперацыя Мельнікова» агучваецца некалькі версій. Гэта асноўная, скажем так. Я думаю, што не выпадкова той факт, што былая маёр АБВ агучвае гэтую версію. Я вось так скажу, так? На мою думку, яна вельмі правдападобна выглядае, вельмі рэальна гучыць. І падзялюсь такім невялічкім інсайдам. Я нядаўна вярнуўся з парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, у якой удзельнічае прадстаўнічая дэлегацыя Коордынацыйнай рады. А нагадаем, што Анжэліка Мельнікова была галавой, то бок спікеркай Коордынацыйнай рады. І там у Радзе Еўропы даволі занепакоеныя былі тым, што яна там была, выступала там, хадзіла па калідорах, размаўляла з палітыкамі, а потым выйшла вось гэта справа. Вось, то бок, гэта не проста актывістка ці палітык, гэта фактычна кіраўніца апазіцыйнага парламенту была. Ну і прытым яшчэ польскі пашпарт быў як грамадзянка Еўразвязу. Юля, а вось в Украіне нагу штосьці пра гэту гісторыю чуваць, тому што у нас это вельмі такая гучная справа, хайпавая, і ў Польшчы таксама, так, што ў высокіх кабінетах аказваецца вось нарадзінка Беларусі. Магчыма, была завербавана. В Украіне таксама немало такіх справаў, так, у ваючай краіне з рознымі вербоўкамі. А што з Анжэлікай Мельнікавай? Скажу так, колеги, на жаль, про цю новину я почула з ваших вуст. В українських медіа вона особливо не висвітлюється. В нас більше, звісно, трошки інший кут проблем. У нас чути про удар на перинатальний центр у Сумах сьогодні. У нас недавній удар масований по Львівщині, величезні втрати, загинула родина ціла. Тому Анжеліку Мельник ми трошки якби... Але агулам гэтая тэма міма праходзіць, в сэнсе, не маў тебе сваёй версіі, як-ніяк працавала на нехта? На жаль, ніяк не прокоментую. Ну то добра, то тады ідзем да наступнай тэмы. Я думаю, на цябе, Юля, будзе вельмі блізка. Перад намі характэрная для нашых цёмных часоў гісторыя. Пасля 2 гадоў у беларускай турме, украінец Александр Патапаў вярнуўся на радзіму у Хмельніцкую вобласць. Чаму? Ён нарадзіўся ва ўкраіне, але больш за 2 дзесяцігоддзі жыў на Віцебшчыне, дзе даглядаў маці. Мужчыну затрымалі за каментары ў інтэрнэце пасля таго, як падчас абстрэлу Кіева загінула ягоная хросная дачка. Суд прызнаў яго вінаватым у абразе Лукашэнку і асудзіў на 2 гады калоніі. Цяпер, пасля вызвання, Александр жыве ў стрыечнай сястры ва ўкраіне. Ён звярнуўся па дапамогу ў фонд Байсол, гаспадарства можа дапамагчы, падтрымаць, каб аднавіць здароўе і зрабіць зубное пратэзаванне. Патапаў кажа, што не адмаўляецца ад беларускага грамадзянства, бо там застаўся яго дом, але хоча пачаць новае жыццё на сваёй гістарычнай радзіме. Юля, як можна пачаць новае жыццё ў ваюючай краіне? На Хмельнішчыне, можа, это атрымаецца? Вот вельмі цікава нават ад пачатку самага, так? Чым ён там будзе займацца? Ці будзе ў яго праца? Наколькі яму будзе бяспечна? Бо цікава параўнаць, з якой краіны ён уцякаў. Ёсць быў такі анекдот пра сабаку. Пасля, можа, яго раскажам. Пра сабаку. Там забаранялі брахаць, то вярнуўся в Україну. Ну, це так між стилою Харибдою, знаєш, теж у мене таке, не знаю, про що твій анекдот, але в мене враження от аналогія з грецькими міфами. На Волині його почув. Так, власне, ну, мені здається, що якщо він буде жити в якомусь селі на Хмельниччині, то там може бути спокійніше і не буде стільки якихось прильотів і прольотів цих шахедів. Але, як ми бачимо, вже долітають в будь-який куточок і так само б'ють по цивільним будинкам, незрозуміло як і чому. От, власне, щодо роботи в сільських регіонах, я знаю, що з цим складно. Почувши цю історію, прочитавши, власне, цю історію, теж прониклася якимсь співчуттям до цієї людини, оскільки я родом з Луганської області, в мене теж в окупації залишився мій дім. Мені довелося його покинути, так? Потім я виїхала з Києва, втікала від війни, тому я цілком розумію цього чоловіка в себе на батьківщині, на одній батьківщині. Так, в Білорусі він не може жити через утиски і політичні переслідування. Це взагалі жахлива ситуація, коли це чуєш сам на сам від людей, що ти не можеш прокоментувати там щось або сказати вільно, висловити свою думку. За те, що ракета потрапила, забила твою хросну. Так, за правду, за те, що ти знаєш, ну це не те, що там якась одна баба сказала, а це ось ми спілкуємося, да, і це я розказую про своїх якихось родичів, це особиста історія, а за це я мушу відповідати перед судом.
Ну, це взагалі в голові не вкладається. Але, принаймні, мені здається, з приводу того, що в людини буде спокійна совість, що він може спокійно висловлювати свої думки, в Україні це вільно можна робити. А як до яго там будуць ставіцца? Ну там можа клічка там Мянушка будзе беларус, напрыклад, бо ён ж не адмаўляецца ад свайго грамадзянства, так, беларускага. І як агулам, на твою думку, ці змяняецца неяк стаўленне да беларусаў вот за гэтыя гады вайны? Мы памятаем, ад самага негатыўнага было ад першых дзён вайны, першых месяцаў вайны. Нават мае знаёмыя калегі, журналісты пісалі, каб я ішоў танкі спыняць, хаця ўжо сам быў, як і ты, уцёкшы з Беларусі. Вось. І пасля гэтай быў полк Каліноўскага, пасля там былі ўдалыя аперацыі кіберпартызанаў, так, і з тым збіццём самалёта, пашкоджаннем самалёта в мачулішчах. Ты цяпер бачыш, ці нагул ёсць нейкае стаўленне в украінцаў да беларусаў, ці просто цяпер ужо украінскае грамадства просто стомленае, напрыклад, вайной? Я думаю, що українська громадськість так, дійсно, як ти кажеш, більше столена війною і не думає про якесь там ставлення, як ставитися там до білорусів, да, в особистих якихось контактах. Ну, звісно, що всі розуміють, і той же самий полк Каліновського показує, що не всі білоруси підтримують цей режим, і білоруси опозиційні так само від цього страждають. Їм теж довелося кидати свої родини, домівки, виїжджати в інші країни, рятувати своє життя. Ті ж самі політв'язні, які 52, да, останній А 51 у виніку Статкевич вернувся. Так, Статкевич, який зник невідомо де. Але от Статкевич, здається, якраз був гучним українських медіа. Історія. Так, ця історія Ось, була. відрознення Анжеліки Мельникової. Ця історія була вражаюча, так. Тому до чого я вела свою думку, Вибачай, я тебе так заблукала. перебив. Так. Ні, ми говорили про ставлення до Білорусі, ці воно неяк зміняється за гэтый час. Бо, мені здається, у інтернеті критики і образи у наш бок менш, я чую, принаймні, як це було на початку війни, не ведаю, як у тебе. Ну, це добре, що є в білоруському суспільстві, і їх голос гучно звучить, люди, які кажуть про те, що треба підтримувати Україну, і які протидіють якось всіми силами намагаються боротися із режимом всередині своєї країни, вже будучи за межею її. Ну, це Тихановська, то бок, таку роль фактично відіграє щита нашого Білорусі. Ну, недавно, власне, там була якась зустріч, так, Зеленського із Тихановською, вони там коротко поговорили на полях у Копенгагені. Ось, а це хоч зауважили українці? Так, це зауважили. І цікаво, і що вони кажуть, що лічать? Там було якесь коротке відео, я згадую, так. Там але 5 там подробиць не було, так. Там хоча якесь формальне привітання, але вже це добре, що український президент привітав білоруського опозиційного лідера, все-таки, якого особлює в собі Світлана Тихановська. Ну, мені все одно дивно, чому Зеленський не порозмовляє з Тихановською довжей. Ранее нам тлумачили ось так, що логіка офіційного Києва наступна. Не хочуть з Тихановською розмовляти, тому що колись вона там неправильно сказала про Крим, але ж люди міняються, це більш Тихановська. Ну, ми ж ведемо, що вона здобуває досвід поступово політичний. І вона підтримує Україну, зустрілася адмислово з Зеленським, так? Привітала його. Ми ведемо, що більшість білорусів супроть війни, супроть агресії, так, Росії супроть України. Але саме головне, що тлумачили так, не хоче з Тихановською розмовляти, каб не роздражняти Лукашенку. Ну і роздражниться Лукашенко. І що? Мы же ведаем, что Лукашенко не полезе в войну. Ну не отправит Лукашенко белорусские войски супроть Украины. Для его это будет катастрофа. Чому б не сустрэцца з Тихановскай? Чому не пазбегаюць? Я не маю на гэта адказа выразнага. Акрамя того, што гэта, ну, мы бачым, што беларусы воююць за Украіну. Ну, сустрэцьцеся з Тихановскай, паразмаўляйце не 5 секунд, а 5 хвилинаў. Я, власне, хотіла зауважити, що теж згодна з Сергієм, мені теж це не зрозуміло, але я хотіла сказати з приводу того, що Лукашенко всіма силами намагається не в'язатись в війну. Він уже в неї в'язався, бачила розслідування ваших колег з Білоруської Радіо Свобода, які кажуть, що там за останні роки війни 700 дронів вилетіло з території Білорусі. Про нашу країну 700 дронів. І про це офіційно... Ну, не всі російські, але там переважна більшість російські. Так, і про це ж офіційно ніхто не повідомляє. Так, це там дещо падає, всі про це мовчать. Строго наказано, всіх там теж люди потерпають від того, що якщо десь вони запостять там якесь фото, що впав дрон, то це теж їм там... Видите, вертаючись до Зеленської Тихановської, він принаймні привітався вже не перший раз, так? І вони мило там обмінялися некими ветливостями, так? Але ось Лукашенко хотів, просив зустрічі публічно праз російських пропагандистів після зустрічі з Путіним, і що, отримав тільки репост від Зеленського про сталих людей, які живуть так у своїм світі у виніку. І навіть зустрічі не було, тому демократичних сил Білорусі ближайші, лепші контакти з офіційним Києвом. Є версія, да, я чув таку версію з моїх кулуарів, інсайдів, що у Світлани Тихановської нема чого пропонувати. Якби на повестку дня, яким чином Білорусь може допомогти ось, апроч полка Каліновського, так, у
гэтай барацьбе, хаця многія нашы ініцыятывы і арганізацыі гэтым займаюцца. Так? Ну, ты больш што полк Каліновскага гэта ж не структура вайсковая кабінета Ціхановскай. Гэта нізавая ініцыятыва, яна якая паўстала ну, сама па сабе. Так. Больш таго, на базе беларускіх добраахвотнікаў, якія ваявалі ў абароне Украіны ад 2014 года. Ёсць ветэраны, якія ваявалі ў 2015 годзе на Донбасе, і цяпер яны воююць ужо 10 год. Напрыклад, Ян Мельнікаў, і не толькі ён, так? Таму тут як бы она не можа запрапанаваць. Для яе гэта не нейкі там інструмент прапановы. Але я магу зразумець Зеленскага і ягонае атачэнне, яны глядзяць на сітуацыю вельмі прагматычна. У іх, груба кажучы, ёсць іншыя праблемы, чым проста рабіць нейкія палітычныя размовы. Ім трэба бараніць Украіну. Кожны дзень, І просити 24/7. зброю, якої зброя завжди потрібна, бракує. так. Так, і хвилина сустрэчы это столькі-то тонн зброі. Дзякуй вялікі за размову. У нас сёння ў гасцях Сергей Пеляса быў і Юлія Левіцка з Слава ТВ, Сергей наш калега з Белсату. Ну што, паглядзім, што прынясе наступныя тыдні і да сустрэчы ў наступных праграмах тут і там.